принимать Божию правду, Божию науку и поводле ее жить. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Мария, столица мудрости, Молися за нас. у имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Вельми сердечно jeszcze raz witaję всех, кто тут и кто там. Может, кто там есть. Разважаем вызнание веры, наше христианское, католицкое вызнание веры. Кожный сказ, кожное слово у нашем объективе смерть Иисуса Христа на крыжи. И мы до этой, катехизис, до этой правды смерти Иисуса Христа на крыжи подходит с трех боков. З боку контексту гістарычнага, менавіта уладаў рэлігійных, пра гэта мы размаўлялі, і асуджэння Езуса Хрыста як выроку прысуду рэлігійнага. Падышлі мы таксама з боку Бога Айца, што гэтая смерць не была выпадковым некім досведам выпадковых здарэнняў, толькі задумай плана, часткай гэтай Божага задуму, Божага плану. Сёння катехізіс хоча нам паказаць смерць Езуса Хрыста з перспектывы Езуса. Якім чынам ён, можна сказаць, катехізіс кажа, Христос сам сябе аддаў Богу за нашы грахі. Можна сказаць, адным сказам гэта тая тэма, якую сёння будзем разважаць, на якой будзем пахіляцца. Заблюся я пра гэта казаць, тых, хто сачыць за зместам, запрашаю, захвочваю кампендыі, мы маем на беларускай мове ператлумачаны катехізіса каталіцкага касцёла, і сёння будуць пункты 119 до 123. 119 до 123. Усё жыццё Езуса Хрыста – гэта дар Айцу. Сын Божий Езус Христос, які зышоў з нябёс для того, каб выканаць не сваю волю, але волю Айца, які яго паслаў. Ён уваходзіць на свет і кажа: «Вось іду выконваць твою волю Божа». Христос прыходзіць у свет і кажа: «Ахвяраванні і прынашэнні ты не захацеў, але падрыхтаваў мне цела. Усе спаленні і ахвяры за грэх не даспадобы табе. Тады я сказаў: вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць твою волю Божа». Так чытаем у пасланні да Габрэяў. Перад гэтым ён сказаў: «Ахвяраў і прынашэнняў, усе спаленняў і ахвяраў за грэх ты не хацеў і не ўпадабаў, хоць прыносяцца яны паводле закону. Пасля сказаў: вось іду, каб выканаць твою волю. Адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвяраю цела Езуса Хрыста». Зноwu ж пасланне да Габрэяў. Ад самага пачатку свайго ўцелаўлення Езус Христос прысвячае сябе гэтай Божай задуме збаўлення. І таксама гэтую Божую задуму ён прынимае як сваю збавенную місію. «Ежа моя у тым, – кажа Езус, – каб выконваць волю таго, хто паслаў мяне, і завяршыць ягоную справу». Ахвяра Езуса Хрыста за грахі ўсяго свету, яна выказвае перш за ўсё яго лучнасць любові з Айцом. «Затое любіць мяне Айцец», Евангелія Яна, «затое любіць мяне Айцец, што я аддаю жыццё сваё, каб узяць яго зноў. Ніхто не адбірае яго ў мяне, але я сам аддаю яго. Я маю уладу яго аддаць і маю уладу зноў узяць яго. Такую запаведь я атрымаў ад Айца майго». І зноwu ж Евангелія Яна: «Але каб свет ведаў, што я люблю Айца і раблю так, як наказвае мне Айцец». Гэтае жаданне аддаць сябе Божай задуме і збаўчай любові Айца, і яно адухаўляла, натхняла ўсё жыццё Езуса Хрыста. Прычынай яго уцелаўлення
была Его хвалебная мука. Єсус Христос прийшов, щоб за нас віддати своє життя. Не пам'ятаю, чи це який отець Костюла, чи сучасний богослов, може Бенедикт XVI подчас розважання над ясельками, над таємницею Божого народження показував, каже, погляді глибей, як з цих яслей виростає криш. Так вельми пригожа злучив у одно цілу місію Єсуса Христа. Єсус Христос прийшов, і вже тоді, коли глядим на Єсуса у ясельках, уже тоді чоловік віри бачить, для чого, як віддати за нас своє життя. Це його хвалебна мука. У Євангелії Яна так читаємо. «Тепер усхвалявана душа моя, каже Єсус, і що мені сказати? Ойче, заховай мене від цієї години, але ж для цієї години я і прийшов». Молитва Єсуса Христа перед терпением. Єсус сказав Петру: «Сховай меч у ножны, невже мені не пить з келиха, який дав мені Отець?» І ще одна цитата. Єсус на крижі помирає. Після цього Єсус, ведаючи, що вже все зблизилося, як здійснилося Писання, каже: «Прагну». І це прагнення, відомо, не зв'язано з напоєм, з водою. «Прагну до конца виконати твою волю Отця». Далі Єсус Христос, може так, Ян Хреститель, після того, як згодився похрестити Єсуса Христа серед грешників, убачив і показав менавіта на Єсуса Христа, перш за все, учням своїм, що це баранок Божий, який бере на себе гріхи світу. Менавіта таким чином, таким сказом окреслює Єсуса Христа. Потім в учні, перші Андрей, Ян, кажуть, пішли до Петра, ми знайшли Месію. Але Ян Хреститель не сказав, що це Месія. І він менавіта окреслює Єсуса, відомо, як Месію, але такими словами: баранок Божий, який бере на себе гріхи світу. І він таким чином об'являє, що Єсус – це той терпячий син, який мовчки дає повісти себе на ахвяру. Ахвяра Авраама – це так само пророцтво і Ісаї, про які ми казали, які розповідають нам про терпячого слугу Яхве. І він несе усі гріхи, усі наші гріхи. Це так само той пасхальний баранок, який з'являється символом збавлення Ізраїля під час першої Пасхи. І все життя Єсуса Христа з'являється виконанням Його збавленної місії – служити і віддати свою душу для збавлення усіх. Бо справді Він з'являється баранком, який бере, узяв на себе гріхи усього світу. Віддаючи своє чоловіче серце любові Отця і до людей, Єсус до конца їх полюбив. І доброведаем, Ян це зауважає, над гэтым роздумується, що нема більшої любові, коли хто душу свою віддає за своїх сябров. І гэтым прикладом любові для нас з'являється Єсус Христос. Таким чином, у терпінні, у смерті, сутність, чоловіча сутність Єсуса Христа сталася свободною і досконалою приладою Божої ласки, щоб збавити усіх людей. Я ще раз пригадаю розмову чи слово одної з парафіянок, яка колись прийшла після побожного досвіду крижового шляху чи іншого набоженства покутного і каже, що я ненавиджу Бога Отця, який, як він може казати, що любить, і він віддав свого сина, як він мог зробити. І так само з нею розмовляючи, це те, про що каже аргумент, я кажу, але поглядите на Єсуса Христа. І він хоче це робити. Ніхто його не заставляв. Може, часами католицька перспектива, що Бог Отець – це такий от моцний тиран і так далі, і так змусив Єсуса Христа, заставив його віддати. І катехизис в цьому моменті підкреслює, що Ісус присвячає себе збавчій любові Отця у повній свободі, у повній вольності. У повній вольності. Ніхто, Євангелія Яна,
ніхто не адбірае яго ў мяне жыцця, але я сам аддаю яго. Я маю ўладу яго аддаць і маю ўладу зноў узяць яго. Такую запаведь я атрымаў ад Айца майго. Запаведь любові. Езус Христос паказвае сваю свабоду таму, што любіць. Няма большай любові. А дзе сапраўдная любоў, там свабода. Не можна змусіць, заставіць кого-то полюбіць. І адсюль касцёл, катэхізіс паказвае гэты бязмежны дар вялікай свабоды. Свабоды Езуса Христа. Неабмежаваная свабода Сына Божага, які ідзе на смерць згодна са сваім рашэннем. І бачым ужо не толькі прысуд гэтай улады рэлігійнай, потым таксама акупацыйнай Пілата, не толькі замысел Божы, але таксама волю, вольную волю, выбар Езуса Христа. Усё гэта з любові. Езус найвышэйшым чынам выказаў гэтае сваё добраахвотнае, добравольнае ахвяраванне падчас вячэры з 12 апостоламі, у тую ноч, калі быў выдадзены. Напярэдадні мукі, пакуль яшчэ не быў фізычна зняволены, Езус ператварае гэтую апошнюю вячэру у памятку свайго добравольнага ахвяравання Айцу дзеля збаўлення ўсіх людзей. Гэта маё цела, якое за вас будзе выдадзена, гэта кроў мая, якая за вас будзе праліта. У гэтым сэнсе таксама вельмі цікавым з'яўляецца гэтая думка, каб мы ўмелі глыбей перажываць Эўхарыстыю, як добравольную ахвяру. Езус Христос, ведаючы, хочучы ахвяраваць сваё жыццё з любові, пакідае гэтую памяць пра сябе менавіта апосталам, касцёлу. Эўхарыстыя, якую ён устанаўляе ў гэты момант, будзе успамінам яго ахвяравання. Езус запрашае апосталаў у гэтае сваё ахвяраванне, просіць іх працягваць гэтую памяць і гэтае ахвяраванне у гэтых знаках, сімвалах, которые ён пакінуў. Гэта чыніце на маю памяць. І гэта тое, што з'яўляецца для нас, звярніце увагу, для мяне, можна лепей сказаць, такім захапленнем. Калі так падумаць, прыгадаць, увайсці дзесьці ў гэтую плынь гісторыі больш чым 2000 гадоў, гэта тое самае. Знешне нейкая там, скажем так, касметика, формы мяняюцца, сутнасць тая самая. Якая глыбіня, якое багацце веры нашай і сапраўды гэтай хрысціянскай традыцыі. Такім чынам Езус, даючы Эўхарыстыю, устанаўляе святарства, святарства новага запавету. І за іх я прысвячаю сябе, каб яны былі асвечаныя ў праўдзе. Так Езус моліцца падчас апошняй вячэры за сваіх апосталаў, потым за ўвесь касцёл. Добра ведаем, што калі разважаем пра гэтае добравольнае, добраахвотнае ахвяраванне, то, чытаючы Евангелія, бачым сцэну ў садзе аліўным гэтай барацьбы, духоўнага змагання. Так лёгка гаварыць, разважаць і прынимаць, толькі Езус Христос быў Богам і сапраўдным чалавекам. І тое, што ў ім адбывалася, вельмі канкрэтна бачаць вучні, апосталы, яны не робяць некага супергероя з яго, скажем, не ўспамінаючы альбо не апісваючы тых сцэн, которые дзесьці там могуць як неадназначна прагучаць. Бачым Езуса Христа, который пасля апошняй вячэры ідзе ў сад аліўны памаліцца. І там наступае гэтая духоўная барацьба. Келіх новага запавету, які запавядаў Езус падчас апошняй вячэры, прыносячы сябе ў ахвяру, гэты келіх Езус прымае з рук Айца падчас перадсмяротнага цярпення ў аліўным садзе. Прыгожа, цяпер не малююць такіх, напэўна, абразок, такія абразы яшчэ у бабуль, дзядуль былі, як Езус моліцца ў садзе, і вось там якая-то рука, анёл прыносіць гэты вось келіх мукі. Яго трэба прыняць. Езус становіцца паслухмяным ажно да смерці. І гэтая паслухмянасць, гэтая вольнасць, яна не тэарэтычная. Езус не толькі выказаў гатоўнасць: «Ойча, я для цябе прысвячу ўсё сваё жыццё». Канешне, выказаў гэта, але калі прыходзіць ужо канец, вельмі канкрэтны момант.
цярпення і смерці. Езус молится, чуюць гэта вучні, апосталы, которые там дзесьці былі, не паснулі, і потом записваюць гэта. Ойча, калі магчыма, няхай мяне гэты келіх. Такім чынам ён, Езус, выказвае жах, які выклікае смерць у ягонай чалавечай прыродзе. Гэта натуральная рэакцыя кожнага чалавека на факт смерці, думку пра смерць, таго канкрэтна тут набліжаючай смерці. Ён гэта ведае. Езус ведае, то, што пра гэта мы казалі, як Бог, якой, цяпер як чалавек, якой смерцю памрэ. Сцэна з перамянення, Маісей і Ілля размаўлялі з ім пра яго адыход у Іерусаліме. А менавіта каментатары кажуць, што тады яны паказвалі, якім чынам будзеш цярпець і паміраць. Гэта яшчэ было. І з гэтай думкай, з гэтым уражаннем Езус увесь час ідзе, імкнецца ў Іерусалім. І вось ужо прыходзіць гэты момант. Адзываецца гэтая жахлівая рэакцыя на смерць. Бо гэтая людская прырода, натура людская, з аднаго боку, ведаем добра, яна прадвызначаная да вечнага жыцця. Смерць, паводле Божага плану, з'яўляецца чымсьці ненатуральным для людскай натуры, калі можна сказаць. Гэта тая хвароба, скажем, паталогіі, паводле Божага замыслу яе не павінна было быць. Смерці Бог не дае. Дзесьці былі гэтыя тэмы вяртаюцца, але цяпер, разважаючы пра смерць Езуса Хрыста, ізноў адсюль гэта такая вот рэакцыя. Бо чалавек створаны да вечнага жыцця. І гэта таксама тая правда. З іншага боку, маем свядомасць, што смерць для нас, так мы прынимаем гэта, наступства граху. Граху першароднага, кожнага іншага граху непаслухмянасці Божай волі. А ў Езуса Хрыста там жа ж не было ніводнага граху. Тым больш ён не, можна сказаць, права жахнуцца на самую гэту думку і гэтак далей. Але добра ведаем гэтую сцэну, гэтую барацьбу, калі Езус прынимае, аддае сваё жыццё, не моя, але твоя воля нехай станецца. Гэта не значыць, што ён не хоча, але увесь час паказвае, што прыйшоў, каб выканаць волю Айца аж да канца, аж да смерці. Прынимаючы сваёй чалавечай воляй волю Айца, Езус прынимае сваю смерць як выбаўленне, каб нашыя грахі узнесці на дрэва крыжа. Гэта тое, што адбываецца, цяжка нам зразумець, увайсці у тое, што адбывалася тады у сэрцы Езуса Хрыста. Бачаць, лепей сказаць, чуюць, так самі бачаць, апосталы апісваюць, мы гэта інтэрпрэціруем менавіта у такім духу. Смерць Хрыста – гэта адначасова і пасхальная ахвяра, якая канчаткова збаўляе людзей. Баранак Божы, які бярэ на сябе грахі свету, ён сапраўды узяў на сябе грахі свету і канчаткова збавіў усіх людзей. Гэта значыць, вызваліў нас ад панавання зла. І ахвяра новага запавету, якая вяртае чалавека да камуніі з Богам, прыміраючы чалавека з Богам менавіта крывёю, бо гэта ахвяра, якая праліваецца дзеля адкуплення. Некаторых гэты сказ з катэхізісу, можна так сказаць, бянтэжыць, як збавіў ад зла, што значыць збавіць ад зла. І часамі ёсць уяўленне такое, што перамог зло. Як перамог зло, як я грашу, ёсць сацыяльнае зло, існуе зло, як перамог зло, а зло існуе. Тут нехта не гаворыць правду. У якім сэнсе? Канчатковая перамог у зло. Гэта значыць, што не будзе другой ахвяры. Мы можам карыстаць з плёнаў гэтай ахвяры тут і цяпер, падчас нашага зямнога жыцця, таксама пасля смерці, і карыстаем з гэтага. І добра ведаем, калі уводзім у грэх, то ёсць магчымасць вызваліцца ад граху. Канчаткова.
я отпускаю тебе грехи у ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, і, як ми кажемо, душа младенця. Потім це ж моя відказність, що я знову грошу. Тим не менш, Бог уже своє зробив, більше нічого не може зробити. То, чому я грошу, вибираю. Я про себе тепер. Тим не менш, тепер канчаткове вибавлення від зла існує у сакраментальний, звісно, спосіб. Перш за все, хрост. Першие христиане, которые эти тексты разумели, не споведались, не было споведи. Хрестился уж, все, ты так повинен жить и так живи. Аж до дальнего життя, потом появились первые проблемы, когда не все были мучениками, когда кто-то отрекался от веры, что робить, ці можна еще раз пробачить. И снова вертание до этой думки, Бог завсюди пробачає. Звернуться з покорою, з гэтым даром поєднання, і Бог прийме тебе визнання гэтых грехов. І так само розуміємо гэтую канчатковую перемогу, которая здійснится, скажем, по факту, коли Ісус прийде судити живих і померлих. Это той момент, на который мы чекаем. История збавлення ще не скончилась. Вона скончиться, коли прийде у хвале судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Скончится без концовости. Не ведаю, чи ви що розумієте з того, що я говорю, але нічого страшного. Мы теперь живем в якім-то этапе. Тим не менш, гэта формулировка она правдивая, что есть гэта канчатковая перемога у гэтым житті, і яна буде абсолютно канчатковой, тоді вже у апошнім гэтым этапе. Так само ахвяра, яка єднає Бога з чоловіком. Ми приймаємо то, що ми називаємо комунією. Перед Ісусом Христом не було комунії з Богом. У такому сенсі поєднання, примирення. І часами, як ми читаємо Старий Заповіт, ми увесь час глядимо на цей образ Бога ворожий, такий представлений. Это так само, помысел автора. Человек, люди, габреи отчували, что нечто не то. Они робили то, что могли. Складали ахвяры для примирения, для поєднання, ахвяры з жывёлінаў и так далее. Тым не менш, менавіта толькі адзіная канчатковая ахвяра Ісуса Христа і Яго кроў, пролитая для адкуплення грехов, і она помирила, поєднала Бога з чоловіком, чоловіка з Богом. Гэтая Христовая ахвяра, она адзіная. Яна завершае, пераўзыходзіць усе ахвярапрынашэнні. Гэта перш за ўсё дар самога Айца. Айцец аддае Сына, каб прымірыць нас з сабою. Таксама гэта дар Божага Сына. То, што мы кажам, Ісус Христос аддае сябе, каб выканаць волю Айца і з любові ахвяраваць сваё жыццё. Дзеля выканання волі Айца, гэта сама з любові да чалавека. З любові да чалавека. Посланне да Рымлянаў кажа так: бо як праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія сталі грэшнікамі, так праз паслухмянасць аднаго многія стануць справядлівымі. Менавіта сваёй паслухмянасцю ажно да смерці Ісус Христос стаўся церпячым сынам, які паставіў сябе на нашае месца, склаў сваё жыццё як ахвяру уміласціўлення, каб усіх апраўдаць і прыняць на сябе віну. Нашая смерць з'яўляецца, зверніце ўвагу, наступствам нашай граховнасці. Граховнасць – гэта непаслухмянасць. Ісус Христос, прынимаючы смерць, можна сказаць, несправядліва, не павінен памерці, як бы стаў замест нас, прыняў яе. Такім чынам менавіта дае нам гэтую ласку апраўдання. Святыя айцы паказвалі, што калі Бог глядзіць са смуткам, як мы грашым, як мы праяўляем сваю непаслухмянасць, Ісус Христос паказвае сваё сэрца, сваю ахвяру, сваю кроў, кажа: я за гэтага чалавека ахвяраваў. Не гневайся,
любі яго, бо я ахвяраваў сваё жыццё з любов'ю. Гэта сапраўды такія, можа, містычныя ці іншыя вобразы, которые такія, можа, пластычныя для нас патрэбныя, каб уявіць гэты дар. Менавіта любоў да канца надзяліла таксама гэтая ахвяра прынашэння Хрыста збаўчай, ачышчаючай і перапрашальнай каштоўнасцю. Гэта тое, што найцаннейшае. Любоў Хрыста ахапіла нас, якія думаюць, што калі адзін памёр за ўсіх, то ўсе памерлі. Ніводзін чалавек, кажа катэхізіс, нават самы святы, не быў і не будзе ў стане прыняць на сябе ўсе грахі, аддаючы сябе на ахвяру за ўсіх. Нема такой магчымасці у існавання ў Хрысце Божага Сына, Jesús Христос і Бог, і чалавек. Толькі яно чыніць магчымым ахвяраваць сябе, адзін чалавек можа ахвяравацца за ўсіх. Бо Jesús Христос з'яўляецца галавою усяго чалавецтва, который нейкім чынам злучыўся з кожным з нас, стаючыся чалавекам. Вельмі часта гэтую думку святы Ян Павел II падкрэсліваў, глядзячы менавіта на Езусовае уцелаўленне. Будучы дасканалым, стаў для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычынай вечнага збаўлення. Чытаем у пасланні да Габрэяў. Сваім цярпеннем на дрэве крыжа ён выслужыў для нас адкупленне. Таму Касцёл ушаноўвае крыж і кажа, што гэта адзіная наша надзея. Апошняя думка. Што нам з таго заўсёды нейкім чынам пробуем аднесці да нашага жыцця, такога практычнага, рэлігійнага, духоўнага, той змест багаслоўскі, які мы тут пра які гаворым. Крыж – гэта асаблівая ахвяра прынашэння Хрыста. Ён адзін і непаўтаральны, гэта тое, што мы казалі, адзіная дасканалая ахвяра. Ёсць адзіны пасрэднік паміж Богам і чалавекам, Jesús Христос, Бог і чалавек. Зважаючы на тое, што ён у сваёй уцелаўленай боскасці нейкім чынам злучыўся з кожным з нас, з кожным чалавекам, Jesús Христос прапануе магчымасць для ўсіх нас увайсці ў гэтую пасхальную таямніцу. Шляхам, который ведае толькі Пан Бог, але такім чынам, якім ён нам паказаў. І таму чуем у хрысціянстве, у касцёле гэтыя словы. Запрашае ўсіх вучняў: «Вазьмі свой крыж і ідзі за мною». Не шукай Хрыста без крыжа, не шукай крыжа без Хрыста. Гэтую песенку, такую перерынковую, якую там спяваем, вельмі глыбокі змест яна мае. Так моцна Jesús Христос злучыўся з крыжам, не можна іх, скажем, раздзяліць, бо тады не сапраўдным будзе хрысціянства. І нашая дарога да збаўлення, да святасці, яна вядзе праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, а ў кантэксце нашага разважання смерці заўсёды з крыжам. Праз крыж, з крыжом і ў крыжы. Аб гэтым часамі не хочацца нам памятаць, бо мы шукаем лёгкай веры, лёгкай дарогі, і калі паяўляецца крыж, заўсёды ёсць такая людская рэакцыя. Бо ён цярпеў за вас, пакідаючы вам прыклад, каб і вы ішлі следам за ім. Таксама, каб цярпелі. Не напісаў святы Пётр, это пасланне Пятра, але ў гэтым закладаецца. Пётр піша да супольнасці першага касцёла, которая церпіць пераслед. Вельмі мала асталося хрысціянаў, каго б не пераследавалі, не замучалі. І таму ён менавіта такім чынам падбадзёрвае, кажа, гэта ёсць хрысціянства. Аддаваць сваё жыццё за веру, так як і Христос за вас аддаў сваё жыццё. Ён сапраўды хоча далучыць нас да сваёй збаўчай ахвяры. Хто праз яе быў збаўлены, але каб у яе ўвайшоў, ключом, дарогаю з'яўляецца крыж. Найвышэйшым чынам гэта здзейснілася ў асобе Марыі, Найсвяцейшай Панны Марыі, якая больш сціслым спосабам была ўключана ў ахвяраванне Jesúsa Хрыста ад самага пачатку аж да таго моманту, калі яна цярпела, суперажывала гэтае цярпенне, стоячы пад крыжам. Таму называем яе маці балеснай, але таксама яна з'яўляецца асаблівай заступніцай
тых, хто кідае свой крыж, хто не бярэ, не шукае, альбо адкідае такую крыжовую дарогу, крыжовы шлях да збаўлення. Апошняя думка святая Ружа Мінская напісала, ці сказала калісьці так: апроч крыжа няма іншай драбіны да неба. Ну і з гэтымі думкамі завяршылі мы гэты наш чарговы параграф, і цяпер наступным разам пяройдзем да наступнага параграфу нашай веры. Езус Христус быў пахаваны. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амінь. Пан з вамі, І з Духом Твоїм. няхай вас благословіць Бог усімагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амінь. Трывайце ў супакоі Христа. Дякую Пану Богу. Дякую усім, хто. Калі ёсць пытанні, запрашаю.